Сёлета рэспубліканскі форум «Студэнцкая восень» праходзіць некалькі ў іншым фармаце. Упершыню фестываль расчыніў свае дзверы ў рэгіёнах краіны. Дарэчы, і ўдзельнікі яго цяпер не толькі вышэйшыя навучальныя установы, але і сярэднеспецыяльныя. Мэта – стымуляванне актыўнага ўдзелу студэнтаў у прафсаюзным жыцці сваіх навучальных устаноў, стварэнне умоў для рэалізацыі творчага патэнцыялу, садзейнічанне прафарыентацыі моладзі, наладжванне канструктыўнага дыялогу паміж будучымі спецыялістамі і кіраўніцтвам прадпрыемстваў. Урачыстае адкрыццё форуму адбылося на прыступках мемарыялу Брэсцкай крэпасці. Наступны адрас – Брэсцкі тэхнічны універсітэт. Тут пройшоў семінар на тему маладзёжнай палітыкі. У цэнтры ўвагі маладыя спецыялісты. Вопрос поднимается о трудоустройстве наших молодежи, наших студентов, наших специалистов, которые выпускаются из вузов. Естественно, это поднимаются вопросы по коллективным договорам, чтобы наши молодые специалисты были не ущемлены, и о том, что молодым кадрам нужно давать дорогу везде. Не только на рабочих местах, но если это возможно, где-то законодательно это прописывать, чтобы омолаживались кадры. Дарэчы, працаўладкаванне – тэма заўсёды вельмі важная і хвалючая для будучых спецыялістаў. На смену же старому поколению все равно рано или поздно придут молодые специалисты. Поэтому я считаю, что это нормально. Но, конечно же, со временем это должно быть. Не сразу ты приходишь молодой специалист и становишься директором или там проректором. Все начинается с маленького, какой-то рост, и потом перенимаешь у старших что-то и становишься уже каким-то главным, руководящие должности занимаешь. Удзельнікі студэнцкага форуму наведалі буйнейшыя прадпрыемствы горада, дзе адбылося пагружэнне ў тонкасці розных прафесій. Падчас форуму ў межах праекта «Універсітэцкае асяроддзе» прайшлі прафарыентацыйныя выставы. Завяршальнай нотай стаў гала-канцэрт пад назвай «Мая ВНВ, моя маленькая радзіма». Удзельнікам форуму сваю творчасць падарылі лепшыя студэнцкія калектывы і выканаўцы. Тут жа прайшла цырымонія ўзнагароджання лаўрэатаў стыпендый Федэрацыі прафсаюзаў. Ганна Быкевіч, Анастасія Кудзіч, Роман Філёціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».